Белорусский республиканский союз молодежи попросил председателя Центра избиркома Лидию Ермошину дать согласие на проведение экзит-пола на президентских выборах. Наша страна не боится никаких экзит-полов. Ну вот, налицо все атрибуты свободного голосования, включая опросы избирателей. Кроме того, у кандидата, которого все называют отморозком, хорошие шансы. Вы про кого? Про гаранта натюрлих. Какой же он ля отморозок? Настоящий отморозок. Заморозил перед выборами цены, чтобы потом после выборов их отморозить. Нихт спасерт. Ничего страшного. Гарант же в ООН объяснил, что все это есть издержки суверенной демократии. О какой демократии вы говорите? Опросы на выходе из участков разрешено проводить только лукомолу. Думаете, избиратели им скажут правду? Окей. Значит, надо провести честный опрос. Предлагаю поручить агентам эксперта организовать реальные экзит-полы. Центр эксперту. Центр эксперту. Несмотря ни на что, необходимо рискнуть и провести честный экзит-пол. Центр эксперту. Центр эксперту. Ну, что там яшчэ яны ў цэнтры патрабуюць? Каб гарант узяў нас на паседжанне асамблеі ААН замест Колі? Горш, прапануюць правесці чэсныя экзит-полы. Дык нас жа за гэта адразу адправяць карміць блох на Акрэсціна. Эх ты, а яшчэ агент Газдэпу. Трэба быць хітрэйшым. Гэта як? Вельмі проста. Створым на базе працоўнага калектыву карчмы ў Крумкача суполку БРСМ і спакойна правядзем экзит-пол. Пачакай, хто ж нам поверыць, што мы лукамол? Мы ж не умеем піліць бюджэт і клянчыць датацыі. Давядзецца навучыцца і піліць, і клянчыць. Ну, навучыўся ж ты ў гэтым сезоне кіраваць карчмой. Ой, ужо ж час адчыняцца. Вось-вось, ляці, крылаты БРСМовец. Вітаем, шаноўнае спадарства, і запрашаем усіх у нашу карчму ў Крумкача, дзе вас ласкава сустрэну я, галоўны адміністратар Крумкач, і Даша Зелінская, кіраўнік мясцовай ячэйкі БРСМ. Ой, што гэта ў нас здарылася? Як што? Нашу карчму перарабілі ў выбарчы ўчастак. Забыўся, што сёння выбары? А пры чым тут наша карчма? Якія ж у нашай краіне выбары без буфету? Зразумела. Дык што, пачынаем чэсны экзит-пол? Пачынаем, але асцярожна. Бачыш, нешта на нас коса глядзяць тыя назіральнікі. Пазнаў іх? Гэта ж нашыя чекісты. Да, дед, вот уже и выборы, а на повышение мы так и не пошли. Отставить панику. Ты же чекист. А чекист всегда может на кого-то завести дело и в результате получить звездочку на погоны. Ух ты! И на кого будем заводить? А на кого хочешь. Вот помню, когда-то я завел дело даже на слово о полку Игореве. Кстати, весьма перспективное дело. Так кто ж слово о полку Игореве? А тут какая может быть перспектива? Нас же сюда послали простыми наблюдателями. И это хорошо. Именно тут и проходит передовой фронт борьбы с крамолой. Впереди же подсчет голосов, где возможны провокации. Нягледзячы на тое, што па патрабаваннях выбарчага кодэксу назіральнікі могуць сачыць за падлікам галасоў не бліжэй за 10 метраў, цэнтр выбаркам на ўсялякі выпадак яшчэ і забараніў выкарыстоўваць для назірання біноклі і іншыя аптычныя прылады. У сувязі з гэтым незалежныя СМІ прапанавалі запісваць у назіральнікі каршуноў, сокалаў і іншых сапсанаў, якія маюць востры зрок. Раз-два, на участке дружно в ряд направляется отряд. Мы на выборы придем, все бинокли отберем. Мы врагов увидим сразу, невооруженным глазом. Мы у них отнимем грубо все их зрительные трубы. При подсчете голосов снимем всем очки с носов. Не позволим наблюдать наши способы считать. Кстати, птица за барной стойкой. Чем тебе не сапсан? Так это ж ворона. Ворона, не ворона. А свяжем ласточкой,
вмиг признается, что сапсан или ястреб. Нешта неяк сумна у нас на участку. Ніводнага выбаршчыка. Жах. А вось ужо нехта ідзе. Магчыма, гэта першы рэспондэнт. Добрый день. Мы из БТ. Мы хотели бы сделать небольшой репортаж про праздник всенародного волеизъявления. Гэта не выбаршчык, а старшыня БТ Геннадзь Давыдзька. Нядаўна ён трапіў пад каток палітычных рэпрэсій. Ярмошына вынесла яму папярэджанне за тое, што наш чэсны журналіст, з'яўляючыся сябрам ініцыятыўнай групы «Гаранта», адкрыта агітаваў за яго ў тэлевізійнай праграме. Вы вельмі смелы чалавек. Як вы толькі рашыліся на гэта? Ну что вы, я там был не один такой смелый. Там был целый клуб редакторов. И вас за это не сняли? Вы не понимаете, это я снимаю. Мотор, камера. Мы находимся на одном из избирательных участков, где активисты БРСМ проводят экзит-полы. Наверное, всем будет интересно узнать, 86 или 87% голосов получил гарант к этому времени. Скажите, какие у вас результаты на этот момент? А ніякіх. У нас увогуле на участку яшчэ ніводнага выбаршчыка не было. Стоп, мотор. Как это не было избирателей? Вы же срываете нам репортаж. Ну, слухайте, мы ж не вінаватыя, што ніхто не галасуе. Дарэчы, спытайцеся ў саміх выбаршчыкаў. Ось яны тут нешта абмяркоўваюць. Что-то пусто на нашем избирательном участке. Вядома, пусто. Мы ж не ў стэпе. В какой еще степи? У казахскім стэпе. Калі б гарант балатаваўся ў Казахстане, то тут быў бы натоўп. Дакладна быў бы натоўп, бо ўсе бы рванулі галасаваць за нашага гаранта. Чулі? Казахскі дэпутат Жамбыл Калаураў змясціў у інтэрнэце відэаролік, у якім беларускі гарант заяўляе, што не дапусціць павышэння коштаў на паліва. Відэа дэпутат падпісаў так: «Нам бы такога елбасы». И что же елбасы? Неужели проглотил? Вядома, праглынуў. Дэпутата. Яго выключылі з партыі за распаўсюд у інтэрнэце словаў незадаволенасці Назарбаевым. И это все? Вядома, не. Гэта ж палітыка. І зараз Назарбаев плануе даць нашаму гаранту симметричный отказ. Салам алейкум. Уважаемый Мирза Мясникович, не могли бы вы сделать заявление, что Беларуси нужен такой елбасы, как я, Назарбаев? А что это, елбасы? Елбасы – это герой нашего казахского фольклора. Вот, например, топор двухпудовый берет елбасы, сурово поутру он бреет усы. Или вот еще. Сосиску с кило положил на весы, большое достоинство у елбасы. А вот это мне больше всего нравится. На нем из асбеста надеты трусы. В огне не горит дорогой елбасы. Это все про меня. Нравится? Заявление сделайте? У нас, Нурсултан Абишевич, свой гарант и свой фольклор, белорусский. Слышал. Беларусь в Европу. Вось так. Ці елбасы назваць гарантам, ці гаранта елбасом. Але ж вы самі бачыце, ну ніхто не галасуе. Правильно. А все потому, что ваш буфет – это вчерашний день. Необходимы агрессивные формы рекламы выборов. І якія ж? Ставку надо делать на эротику. Вы что, не слышали про успех акции в Гродно? Смелую акцию провел в Гродно один из обувных магазинов. Покупателям предлагали прийти в нижнем белье, чтобы выбрать пару обуви и забрать ее бесплатно. Акция вызвала настоящий ажиотаж. Ух ты! То бог вы хочете, каб выбаршчыкі таксама прыходзілі на участкі голымі? Гэта ж немагчыма! Ну чаму немагчыма? З нашай эканомікай магчыма ўсё. Улада ж ужо даўно уступіла ў інтымны кантакт з электаратам. А что в этом плохого? Приходишь на участок в нижнем белье, получаешь пару бюллетеней для голосования. И все это под эротический комментарий нашего белорусского телевидения. Под фонограмму? Конечно. Как всегда, так надежней.
Главное, чтобы перевод был правильный. Ну, за переклад не хвалюйтесь. Я перекладу. I see trees of green, Я вижу урну на участке. red roses too. У нее такие формы, I see them blue что я не могу совладать. for me and you. And I think to myself, Хочу засунуть туда бюллетень за гаранта. what a wonderful world. О, выборы! Это мир любви. I see skies of blue Я ухожу в кабинку. and clouds of white. У нас тут интим. Bright blessed day, Тут только я и гарант. dark sacred night. And I think to myself, Наконец-то мы вместе. what a wonderful. О, вибори! Это мир любви, стверджає старшиня БТ Геннадій Давидько з допомогою Рея Чарльза. О, да! Ну, кохання коханням, але, боюся, інтимного партнера вам сьогодні не знайти. Нікого нема. Ніхто ж так і не прийшов голосувати. Странно. Зато, наверное, на других участках яблоку негде упасть. Немедленно отправляюсь на съемки туда. А про аномалию на вашем участке я доложу в правительство и Центр избирком. На что? Як на что? Надо же, чтобы экзит-пол не подкачал. Ждите на помощь кого-нибудь из вертикали. Чула, до нас досылаюць хуткую выбарчую дапамогу. Чула. Будем спадзявацца, што гэтая дапамога нічога не заподозрить. Где тут яука хромает? Ого! Оказывается, до нас дослали премьера Кобякова. Бедный премьер. Напэўна, яго адарвалі ад важнай справы. Гэта ў нас яўка хромае. Вы им можете дапамагчы? Конечно. Я могу сделать так, чтобы яука у вас не хромала, а слегка пошатывалась. Это ж як у вас атрымаецца? Зарубите себе на носу. Наличие у буфетах на избирательных участках дешевого крыжачка может обеспечить и нужную яуку. Это вы вырашылі забяспечыць яўку з дапамогай чарніла? Хе-хе! Зря смеетесь. Это важная политическая акция. Вядома, вядома. Юзеры на нашым жесточайшым Wi-Fi цяпер толькі аб гэтым і гавораць. Выборы 2015. Не дай себе просохнуть. В трезвом уме и ясной памяти точно никто голосовать не будет. Электорат! Святой твой долг купить себе пол-литры впрок. Напейся, люд, до бессознания. В стране увидишь процветание. Все правильно. Нельзя крепость алкоголя и результаты выборов измерять процентами. Я так понимаю, что есть только один способ обеспечить яуку на вашем участке и идеологически правильный экзит-пол. Вы сами, як члены БРСМ, и должны проголосовать за гаранта. И что будет? А потом сами с собой проведете экзит-пол и получим элегантный результат. Ой-ой-ой. Ну вось і даканспірироваліся. Цяпер давядзецца галасаваць за гаранта. Можа, адмовіцца ад гульні ў маладых патрыётаў? Ты что? Гэта ж будзе правал. Правал? Жах. Ну, жах не жах, а трэба параіцца з цэнтрам. Эксперт центру, становішча критичне. Что робить? Чакаем инструкций. Есть сообщение из корчмы. Поскольку на выборы никто не пришел, наших агентов, как членов ПРСМ, заставляют голосовать за гаранта. Das ist скандал! Не хватало еще, чтобы гаранта на следующий срок привели наши агенты. Но если они не проголосуют, они же раскроют себя. Это будет грандиозный провал. Я, кажется, придумала выход. Всем известно, что БРСМ все время конючит деньги из бюджета. Вот пускай и они попросят дотацию на голосование за гаранта. Только пускай попросят побольше, чтобы им наверняка отказали. Тогда голосовать нашим агентам не придется. Sehr gut. Окей, так и передаю. Центр эксперту. Центр эксперту. Ну что,
Центр прапануе нам напісаць заяўку ад імя нашай суполкі БРСМ у адміністрацыю на датацыю, каб мы пайшлі галасаваць. Магчыма, тады ад нас адчэпяцца. Правильно. Летим писать заявку. Даша, и что можно потребовать за то, что мы проголосуем за гаранта? Давай Lexus себе попросим. Может, дадут, а? Ну, гэта залежыць ад таго, наколькі гэтыя выбары важныя для гаранта. Вось на гэты конт давай паслухаем сустаршыню партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Паўла Севярынца. Ён пра нашага гаранта даўно ўжо ўсё ведае. Гэта небяспечна будаваць все на ненавісці, але трэба сказаць, што для Лукашэнкі шмат у чым сапраўды няма шляху назад, таму што многія рэчы народ яму не прабачыць. Ёсць людзі, якія страцілі сваіх блізкіх, ёсць людзі, якім гэты рэжым зламаў жыццё, і таму аб'ектыўна крытычная маса тых, хто гэты рэжым ненавідзіць, яна ёсць. Хрысціяне ці веруючыя, яны могуць прабачаць, яны могуць патрабаваць пакаяння і быць задаволеныя гэтым. Господ Бог можа прабачыць, калі чалавек глыбока раскаецца, разбойніка Ісус уратаваў. А вось народ, баюся, што народ не прабачыць. Лёгка не будзе. Это 15 гадоў таму я мог так романтычна задвинуць, што возьмем уладу, пабудуем цудоўнае светлае заўтра і ўсё будзе добра. Тады было больш-менш усё зразумела. Незалежная Беларусь, Лукашенко, якога мы вось-вось памяняем, была такая романтычная, можа быць, мара, такое натхненне, што вось мы будзем рабіць краіну такой, якой мы бачым у сваіх мроях. Это было такое моцнае пачуццё, яно выводзіла, яно прымушала ахвяравацца. А сярод сённяшніх маладых я бачу такія больш прыземленыя мэты. Яны зразумелі моц сістэмы, як імперскай, так і дыктатарскай. Можа быць, гэтыя людзі больш рэалісты, больш дасведчаныя. Вось пакаленне Францішка Вечоркі, напрыклад, і Еўгена Васьковіча. Разам з тым, бачыце, плённы ёсць. Вышыванкі, футбольныя фанаты, канцэрты, на якія тысячы людзей прыходзяць з бел-чырвон-белымі сцягамі, едуць у Вільню дзеля гэтага. Моўныя курсы, Глеб Лабадзенка. То бок тут ёсць неаспрэчныя свае перамогі, тут ёсць бачны працэс, які заспявае. Але прырода чалавека не такая, што гэта можна зрабіць так, як фокус. Прырода чалавека будзе патрабаваць пакаленняў працы, але я веру ў тое, што пералом у бліжэйшыя гады адбудзецца. Гэты пералом будзе бачны. Магчыма, ён будзе звязаны неяк з геапалітыкай ці ўнутранымі працэсамі ўнутры рэжыму, але я веру ў тое, што Беларусь будзе той, пра якую мы марым рана ці позна. Мы ўсе зараз кажам, што у нас слабая нацыянальная свядомасць, што беларусы не гатовыя браць адказнасць нават за свой двор, не тое, што за сваю краіну. Праз гэта ўсё трэба будзе прайсці. Ці будзе гэта ў выглядзе шокавай тэрапіі, калі беларусам давядзецца быць кінутымі ў ваду і паказаць, як яны вучацца плаваць, альбо гэта будзе менш ці больш плаўна. Хацелася б, канешне, каб гэта было бязбольна, але не заўсёды так бывае. Но мы стараемся як можам, як умеем да гэтага рыхтавацца. І мы разумеем, што моладзь, якая зараз падымаецца, у цэрквах, якія зараз там сцішыліся, але праводзяць сваю маральную працу. Вось гэты патэнцыял пераменаў заключаецца. Ён раскрыецца як кветка ў свой час. Бог даў беларусам захавацца ў такіх страшных войнах, катастрофах, што, мне здаецца, не для знішчэння, не для гніення ў балоце, для чагосьці вялікага. Так, просим выделить грант на правильное голосование за гаранта ячейки БРСМ «Корчмы у Крумкача». Это поднимет наш патриотический дух, и будет способствовать славянской интеграции. Почему с вашего участка до сих пор нету результату экзит-полу? Я же велел вам самим проголосовать и взять у себя экзит-полы. Яшчэ літаральна хвіліначку. Займіце сябе чым-небудзь пакуль. Папіце кавы або соку, толькі не шмат. Прыбіральня занятая. А что там? А там наши назіральнікі, чекісты, як заўжды займаюцца злівам інфармацыі.
дед, ты видел у этой вороны бумагу? А вдруг они собираются заниматься альтернативным подсчетом голосов? Это уже не важно. Главное, что налицо подозрительная птица, полностью попадающая под описание фазана. Какого еще фазана? Под описание ласточки? Мы же собирались ему ласточку делать. Какая разница? Заканчивай слив информации и проинформируй администрацию о том, что нашими доблестными усилиями тут сорвана новая площадь. Какая площадь? Там же никого не будет. А вот это и есть самое опасное. Вызывай спецназ. Ух ты! Вот это слив! Ну что там? Дописывайте и давайте быстрее голосовать. Ну, усё, скончила. Так, просим выделить грант на правильное голосование за гаранта ячейки БРСМ корчмы у Крумкача. Это поднимет... Всем стоять, бля! Ну, вось, знов хапун. Что случилось? Где площадь? Вот этот Сапсан пытался составить альтернативный протокол подсчета голосов. Разрешите сделать ему ласточку? Який я вам Сапсан? Мы ж сябры БРСМ, якія проводят экзит-полы. Ничего они не проводят. Они просят деньги из бюджета за то, что проголосуют за вас. Что? Просить деньги из бюджета, когда у меня в планах очередная резиденция? Совсем разбосачился уже. Вот улика. Заявка на грант на голосование за гаранта. Ну, все, знов нас чакає американка. Разрешите процитировать. Наше мероприятие поднимет патриотический дух и будет способствовать славянской интеграции. Что? А ну-ка повтори. Будет способствовать славянской интеграции. Вот! Учись, Кобяков! Прекрасный текст для Вована насчет того, почему Москва должна выдать мне за размещение российской авиабазы у Бобруйске дополнительные кредиты. Молодцы, ребята! А как же экзит-полы? За вас же никто не проголосовал. На карту поставлено еще. Кобяков, спокойно. Лида ж уже протокол написала. Так что экзит-полом у нас будет жесточайший гоп-стоп. Эй, стой! Мы ж тут проводим экзит-пол. Но к нам пока никто не подошел. Ну что за сраная картина? На участке пусто. Не проходите мимо. Избирателей не густо. Эй, товарищ, расскажи нам, как голосовал ты? Отвечай. Вот только люди почему-то нам совсем не рады. Что-то нет энтузиазма у электората. Эй, товарищ, расскажи нам, как голосовал ты? Отвечай. А пошли вы. Куда? Эй, мля, я избирателя поймал. Ну что? Ты за кого голосовал? Ты подтверди, нам очень надо. Ты ведь за гаранта? Да он, конечно, за гаранта. Как, против гаранта? А мы запишем за гаранта. Ты нам тут прогноз не нарушай. Ты не шути, ты ж за гаранта. Ты же за порядок. За стабильность и порядок. Вот, против гаранта. А мы запишем за гаранта. Отойди, работать не мешай. Записывай, этот был за. Эй, стоп! Остановите срочно их! Что вам? Я голосую супроть усіх. Нема зыходных претендентов на кресло президента. Все четверо пройди свету. Без авторитета. Мы не такого ждем ответа. А я все ровно супроть усіх. Усе четверо кандидатов на эту посаду быццам як одна бригада. Ой, вот этого не надо! Кандидаты от гаранта. И тому я супроть их усіх. Так, пишем, этот тоже за.
Эй, стоп! Куда вон тот мужик идет? Эй, стоп! Возьмем его сейчас в оборот! Ты за кого поставил крестик? Ну, скажи нам честно. Просто очень интересно. За гаранта, верно? Ну, мы просим, расскажи нам, как голосовал ты, отвечай. А я лягу, прилягу. Эй, стоп! Ты за гаранта или нет? Что вы? Тут на участку ж есть буфет. Мы по 100 граммов там купили. Добро накатили, да еще по 100 налили. И на все забили. И на что же вы забили? На центр выборкома протокола. Есть сообщение от агентов-эксперта. Им удалось избежать провала, но они сообщают о начале размещения российской авиабазы в Бобруйске. Пардон, это же крымский сценарий. Надо этому как-то помешать. Фердам, катастрофа! У нас же нет агентов в Бобруйске. Действительно, God damn it. Нужна консультация с отделом спецопераций. Передаю инструкцию агентам. Центр эксперту. Центр эксперту. Ну, что там чуваць з цэнтру? Можа, нарэшце вырашылі даслаць нас у адпачынак? Амаль, можешь збірацца ў Крым. У Крым? Хе-хе. І як жа мы туды дабярэмся? Вельмі проста. Крым сам до нас прыйдзе. На думку центра, размяшчэнне ў краіне расійскай авіябазы гарантуе нам крымскі сцэнар. У нас тут будуць зялёныя чалавечкі? А яны нам унітазы ў карчме не зламаюць? Ну, зламаць, можа, і не зламаюць, але стыруць гэта дакладна. Стыруць нашыя унітазы? Жах. І што рабіць? Ах, халера яго ведае. Падумаем пра гэта ў наступным выпуску. А пакуль што развітваемся. Крумкач з вами! Ой-ой-ой-ой-ой.